Дык першасвятары і кніжнікі шукалі, як Ісуса схапіць хітрасцю і забіць. Казалі, аднак, толькі не ў святочны дзень, каб не дайшло да замяшання ў народзе. І калі Ісус быў у Бытаніі, у доме Сімона Пракажонага, і ўзлягаў за сталом, прыйшла жанчына, трымаючы алябастравую пасудзіну каштоўнага алейку нардавага, і, разбіўшы алябастр, выліла Ісусу на галаву. А некаторыя з прысутных абураліся ў сабе і казалі, на што было марнаваць гэты алеек. Можна было гэты алеек прадаць даражэй, чым за 300 дынараў і раздаць убогім, і наракалі на яе. А Ісус бараніў: «Пакіньце яе, чаму робіце ёй прыкрасць? Яна добры ўчынак зрабіла для мяне, бо убогіх заўсёды маеце пры сабе, і калі захочаце, зможаце ім добра рабіць, а мяне не заўсёды мець будзеце. Яна, што мела, зрабіла, алейкам цела маё прыгатавала на пахаванне. Сапраўды кажу вам, ва ўсім свеце, дзе толькі будзе прапаведана Евангелле, будзе гаварыцца і пра тое, што яна зрабіла на памяць пра яе». А Юда Іскарыёт, адзін з 12, пайшоў да першасвятароў, каб выдаць яго ім. Яны, пачуўшы, вельмі ўзрадаваліся і абяцалі яму, што дадуць яму грошы. Ён жа шукаў, як яго ў прыдатны час выдаць. У першы дзень праснакоў, калі прыносіцца ў ахвяру Пасха, кажуць яму вучні яго: «Дзе хочаш, каб мы пайшлі і прыгатавалі табе есці Пасху?» І пасылае 2 вучняў сваіх і кажа ім: «Ідзіце ў горад, і спаткае вас чалавек, які будзе несці збан вады. Ідзіце за ім. І куды ўвойдзе, скажыце гаспадару дома: Настаўнік кажа, дзе месца супакою, дзе б разам з маімі вучнямі мог бы з'есці Пасху. Ён вам пакажа вялікую святліцу прыбраную, вось там прыгатуйце месца нам». Дык адправіліся вучні яго ў горад, ды знайшлі, як ім сказаў, і прыгатавалі Пасху. І калі настаў вечар, прыходзяць туды з 12. І калі ўзлеглі і елі, гаворыць Ісус: «Сапраўды кажу вам, адзін з вас, які есць са мною, выдасць мяне». Яны пачалі засмучацца і адзін з адным сталі гаварыць яму: «Ці гэта не я?» Ён гаворыць ім: «Адзін з 12, які мачае са мной руку ў місе. Што праўда, сын чалавечы ідзе, як аб ім напісана, аднак гора чалавеку, праз якога сын чалавечы будзе выдадзены. Лепш было б, каб той чалавек не быў народжаны». І калі яны елі, Ісус узяў хлеб і, дапраславіўшы, паламаў і даў ім, і гаворыць: «Бярыце, ешце, гэта ёсць цела маё». І, узяўшы келіх, падзяку складаючы, даў ім, і пілі з яго ўсе. І гаворыць ім: «Гэта ёсць кроў мая новага запавету, якая за многіх праліваецца. Сапраўды кажу вам, не буду піць ужо з гэтага плода вінаграднага аж да таго дня, калі буду піць новае ў валадарстве Божым». І, адгаварыўшы гімн, узняліся на гару Аліўную.
І гаворыць ім Ісус: «Вы ўсе згоршыцеся, як напісана, удару пастыра і разбягуцца авечкі. Але калі ўваскрэсну, раней за вас прыйду ў Галілею». А Пётр кажа яму: «Хоць бы ўсе згоршыліся з цябе, але я не». І гаворыць яму Ісус: «Сапраўды кажу табе, ты сёння, у гэтую ноч, перш чым двойчы певень прапяе, тройчы зрачэшся мяне». Але ён тым мацней сцвярджаў: «Хоць бы мне трэба было памерці з табою, не зракуся». Падобна і ўсе яны казалі. І прыходзяць у сяло, якое завецца Гецсімань, і гаворыць ён вучням сваім: «Пабудзьце тут, пакуль я памалюся». І бярэ з сабою Пётру, і Якуба, і Яна, і пачаў тужыць і сумаваць. І кажа ім: «Сумная душа моя аж да смерці, пабудзьце тут і чувайце». І крыху адышоўшыся, ён упаў на зямлю і маліўся, каб, калі магчыма, абмінула яго гэтая часіна, і казаў: «Абба, Ойча, табе ўсё магчыма, пранясі міма мяне гэты келіх, але не як я хачу, але як ты». І прыходзіць да іх, і знаходзіць іх сплючых, дык гаворыць Пётры: «Сімоне, ты спіш? Не змог ты хоць гадзіну патрываць? Чувайце і маліцеся, каб не трапіць у спакусу, бо дух руплівы, а цела хворае». І адышоўшы, зноў маліўся тымі самымі словамі, і вярнуўся зноў, і ўбачыў, што яны спяць, бо вочы іх былі ацяжэлыя, і не ведалі, што яму адказаць. Ды трэці раз прыходзіць і гаворыць ім: «Спіце ўжо і адпачывайце. Даволі, надышла гадзіна. Вось сын чалавечы будзе выдадзены ў рукі грэшнікаў. Падыміцеся, пойдзем. Вось ужо блізка той, хто мяне выдае». І калі Ісус яшчэ гаварыў, хутка падышоў Юда Іскарыёт, адзін з 12, а з ім вялікі натоўп з мячамі і палкамі ад першасвятароў і кніжнікаў ды старшыняў. Здраднік жа яго даў ім знак, кажучы: «Каго я пацалую, гэта ён, хапайце яго і вядзіце асцярожна». І калі падышоў, зараз жа прыступіўся да Ісуса і гаворыць: «Раббі», і пацалаваў яго. Яны ж наваліліся на яго і схапілі яго. А адзін з тых, што былі з Ісусам, выцягнуўшы меч, ударыў слугу першасвятара і адсёк яму вуха. І адказваючы, Ісус гаворыць ім: «Як на разбойніка выйшлі з мячамі і палкамі, каб схапіць мяне. Штодзень быў я з вамі ў святыні, навучаючы, і вы не ўзялі мяне, але няхай здзейсніцца Пісанне». І пакінуўшы яго, усе паўцякалі. І адзін юнак, адзеты толькі ў посцілку на голае цела, ішоў за ім, і яго схапілі. Але ён выкруціўся з посцілкі і голы уцёк ад іх. І прывялі Ісуса да першасвятара, і сабраліся ўсе першасвятары, старшыні і кніжнікі.
Пётр ж здалёку ішоў за ім, аж увайшлі яны ў панадворак першасвятара, і потым сядзеў са слугамі і грэўся пры агні. А першасвятары ды ўся рада шукалі сведчанне супраць Ісуса, каб выдаць яго на смерць, але не знаходзілі. Бо многія фальшыва сведчылі супраць яго, але іх сведчанні не сыходзіліся. І некаторыя, падняўшыся, фальшыва сведчылі супраць яго, кажучы: «Мы чулі, як ён казаў: я развалю гэтую святыню, пабудаваную рукамі, а праз 3 дні збудую іншую, якая будзе нерукатворнай». Але і іх сведчанні не сыходзіліся. І першасвятар, стаўшы пасярэдзіне, спытаўся ў Ісуса: «Чаму нічога не адказваеш на тое, у чым яны цябе абвінавачваюць?» Ісус жа маўчаў і нічога не адказваў. Тады першасвятар спытаўся яго, кажучы: «Ці ты Христос, Сын Бога дабраслаўлёнага?» Ісус сказаў яму: «Я ёсць, і вы ўбачыце Сына Чалавечага, што сядзіць праваруч магутнасці ды прыходзіць на аблоках нябесных». І першасвятар, раздзіраючы шаты свае, гаворыць: «Нашто патрэбны нам яшчэ сведкі? Вы чулі блюзнерства, што вы думаеце?» І яны ўсе прысудзілі, што ён варты смерці. І некаторыя пачалі на яго пляваць і, засланіўшы твар яго, біць яго кулакамі, крычучы на яго: «Праракуй!» І слугі давалі яму поўхі. І калі Пётра быў на панадворку на нізе, прыходзіць адна са служак першасвятара і, убачыўшы Пётру, які грэўся, і прыгледзеўшыся да яго, кажа: «І ты быў з Ісусам з Назарэта». Але ён запярэчыў, кажучы: «Ані я не ведаю, ані разумею, пра што ты гаворыш», і выйшаў вонкі ў прысенак і запяяў певень. І служка, калі ўбачыла яго, пачала зноў казаць тым, што навокал: «Гэта адзін з іх». А ён ізноў адрокся, і неўзабаве тыя, што там стаялі, кажуць Пётры: «Ты сапраўды з іх, бо ты з Галілеі». А ён пачаў клясціся і прысягаць: «Не ведаю гэтага чалавека, аб якім кажаце». І адразу зноў запяяў певень. Тады Пётра ўспомніў словы, якія яму казаў Ісус: «Раней, чым двойчы запяе певень, ты тройчы зрачэшся мяне». І пачаў плакаць.